Красавіцкая навальніца стала прычынай першага ў гэтым годзе пажару з-за прыроднай стыхіі. Ад маланкавага разраду загарэлася гаспадарчая пабудова. Здарылася гэта ў Навагрудскім раёне. На шчасце, людзі не пацярпелі. Дарэчы, эксперты ўзгадваюць, што летась было зафіксавана 20 пажараў, прычынай якіх сталі сілы прыроды. Першы ў гэтым годзе пажар з-за стыхіі здарыўся ў вёсцы Галынь, што на Навагрудчыне. Уласнік падворка, дзе палыхаў агонь, атрымаў яго ў спадчыну ад бацькоў, аднак у вёсцы не пражываў. Таму аб здарэнні гаспадар даведаўся ад суседзяў, якія і выклікалі службу 101. Маланка трапіла ў невялікую драўляную паветку, дзе захоўваліся дровы, брыкеты, салома. Выратавальнікі паспелі своечасова ліквідаваць пажар, тым самым папярэдзілі распаўсюджванне агню на суседнія будынкі. В результате пожара уничтожены кровля, перекрытие, повреждены стены строения. Пострадавших людей нет. Предполагаемая причина возгорания – проявление сил природы. А если конкретнее – грозовой разряд молнии. Самым надежным способом защиты от так называемых стрел Зевса является молниезащита, которую в народе называют громоотводами. Если в проектно-сметной документации современных частных жилых домов и надворных построек она предусмотрена заранее, то более возрастные строения следует оборудовать такими системами специально.